Заблакаваць выдачу беларускім уладам $1 мільярда з рэзерваў міжнароднага валютнага фонду. З гэткім заклікам да прэзідэнта ЗША звярнулася ўплывовае амерыканскае выданне «Вашингтон Пост». Вітаю спадарства. У студыі Ігор Станкевич. Найбліжэйшыя 20 хвілінаў падсумуем асноўныя вынікі дня. Рэжым Лукашэнкі правакуе Літву, Латвію і Польшчу. По наших звестках уже назапашено от 7 до 10 тысяч нелегальных мигрантов, потенциальных нелегальных мигрантов на территории Беларуси. На БелАЭС изноў праблема. Они не справились с ремонтом. Знаю, что дает возможность предположить, что там что-то достаточно серьезное. Першае слово на дзень ведаў прэзідэнт. Сёння кажуць, што трэба складаць слово прэзідэнт, мяне гэта зусім не дзівіць. Гэта, просто, як это кажуць, што яны просто ўжо не ведаюць, якім чынам выслужацца перад уладай. І пачнем з добрай навіны. Некалькі гадзінаў назад арыштаваныя ў справе прэс-клубу Юлія Слуцкая, Пётр Слуцкі, Сергей Альшеўскі і Алла Шарко выйшлі на волю. Усіх удзельнікаў прэс-клубу затрымалі 22 снежня. Юлію Слуцкую увогуле ўзялі ў аэрапорце, калі яна вярнулася з адпачынку. Пазней усім выставілі абвінавачванне па 243 крымінальным артыкуле «Ухіленне ад выплаты сум падаткаў і збораў». Неаднаразова сваякі палітвязняў паведамлялі пра невыносныя ўмовы, у якіх трымалі чальцоў клубу. До 10 тысячаў мігрантаў сабраныя ў Беларусі для прарыву мяжы на захад, паведамляе Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Нелегальная міграцыя стала не толькі сродкам заробку для крымінальных структураў, але і спосабам правакацый узброенага канфлікту. Як з людзей зрабілі жывыя шчыты, распавядзе Ярослаў Сцешак. Это будзе ядерные материалы, это будзе наркотрафик, и он пойдзе далей. Совет бяспекі Беларусі распрацаваў спецаперацыю, дзе ад 1000 до 2000 нелегальных мігрантаў мусяць адначасова прарывацца ў еўразвяз з беларускай тэрыторыі, паведаміў Белсату Павел Латушка. Гэта павінна было справакаваць вайсковы канфлікт з ужыццём зброі, з стралянінай, дзеля таго, каб паказаць нестабільнасць на межах Еўрапейскага Саюза. Гэту спецыяльную операцию распрацоўвалі по даручэнню Лукашэнкі, наколькі мы маем інфармацыю не без удзелу аднаго з суседніх партнёраў Лукашэнкі. Паводле інфармацыі Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, у падрыхтоўцы правакацыі удзельнічае КДБ і ручны спецназ Александра Лукашэнкі, падраздзяленне дзяржаўнага памежнага камітэту АСАМ. Яго раней узначальваў брат старшыні КДБ Юрый Терцель. Там служылі сыны Лукашэнкі Виктор и Дмитрий. По наших звестках уже назапашено от 7 до 10 тысяч нелегальных мигрантов, потенциальных нелегальных мигрантов на территории Беларуси. Координацией этой операции занимается особисто Виктор Лукашенко, генерал, сын старейший Александра Лукашенки, які ён, яго люди наведывали перед гэтым Пакистан, Афганистан, Тунис, Марокко, іншыя краіны Блізкага ўсходу, Ірак, зразумела, дзеля таго, каб менавіта арганізаваць усю гэтую спецыяльную аперацыю. Першай пад удар арганізаванай хвалі нелегальнай міграцыі праз Беларусь трапіла Літва. Пасля таго, як літоўцы пачалі спыняць групы парушальнікаў мяжы, не даючы ім прайсці далей, да справы далучыліся беларускія сілавікі. На гэтым відэа, знятым літоўскімі памежнікамі, бачна, як людзі ў форме і са спецсродкамі парушаюць мяжу з тэрыторыі Беларусі, каб выціснуць у Літву групу мігрантаў. Мы видим, что не только пограничники там стоят. И знаем, что были учения в Гродненской пограничной группе, где привлекались резервисты, которые, скорее всего, и остались нести службу у пагранічнікаў. Ад пачатку года у Літву з Беларусі ў абыход пунктаў пропуску прарвалася больш за 4000 мігрантаў. Пакуль ідзе працэс рэгістрацыі і афармлення, але ўжо больш за 200 такіх мігрантаў атрымалі адмову, распавяла нам кіраўніца літоўскага дэпартаменту міграцыі. Усе яны распавядаюць пра пошук прытулку ў еўразвязе. Граждане Африки, они просто шли где-то, ходили в магазин и их там взяли и просто отняли паспорт и просто привели к границе Литвы. Вот такая новая история.
Памежная служба Літвы чакае новых правакацыяў, а на мяжы літоўцы будуюць часовы бар'ер з калючага дроту, які потым заменяць на грунтоўны плот. Нам очень помогает наша армия, там работают около 100 человек, которые помогают нам строить вот этот физический барьер. Также на этой неделе подсоединились пожарные. Весь барьер он составит 508 километров, а самый такой чувствительный это 95 километров. Дзеянні рэжыму Лукашэнкі сталі адной з галоўных тэмаў двудзённай нарады міністраў унутраных справаў дзяржаваў Еўразвязу ў Брусэлі у кантэксце інтэграванага адказу на палітычны крызіс. Міністры прапаноўваюць Еўракамісіі скарэктаваць агульнае міграцыйнае заканадаўства. Цяпер любая асоба, якая трапіла ў тую ці іншую краіну, можа спадзявацца на працэдуру атрымання прытулку, і некаторыя дзяржавы гэтым злоўжываюць, гэта недапушчальна. Бо падчас гібрыднай атакі краіны-чальцы Еўразвязу мусяць мець права і магчымасць абараняць сваю нацыянальную бяспеку. Цяпер мігрантаў, якія прылятаюць у Менск арганізаванымі групамі з Іраку і іншых краінаў Блізкага ўсходу, беларускія арганізатары скіроўваюць і на Латвію, і на Польшчу. Польскія ўлады скіравалі на ахову мяжы 900 вайскоўцаў, якія ўжо збудавалі больш за 100 кіламетраў агароджы. Уявіце сабе, што гэтая мяжа была б не закрытая. Тады б пісталет, які прыставіў спадар Лукашенка да нашых галоваў, мог бы стрэліць. Як адзначаюць у народным антыкрызісным упраўленні, рэжым Лукашэнкі штучна арганізоўвае міграцыйны крызіс у суседзяў адразу з некалькімі мэтамі. У тым ліку, каб справакаваць у суседзяў унутраныя палітычныя крызісы, перасварыўшы ўрады з апазіцыяй, і каб прымусіць Еўразвяз да перамоваў аб адмене санкцыяў. Адзіным эфектыўным адказам на такія дзеянні Павел Латушка называе новыя, яшчэ мацнейшыя санкцыі супраць Лукашэнкі. Ярослаў Сцешык, Белсат. Запуск першага энергаблоку беларускай АЭС ізноў адкладзены. Гэтым разам праз праблемы з узбуджальнікам турбагенератару, паведамляе тэлеграм-канал Міністэрства энергетыкі. Паломка здарылася яшчэ 12 ліпеня. Аўтаматычная сістэма засцярогі адключыла генератар ад энергасістэмы. Я напомню, что энергоблок отключился 12 июля, больше месяца назад. И сначала нам просто сообщили, что есть неполадки в турбогенераторе. Потом сказали, что ремонт займет около месяца. Точнее, не так. Потом сказали, что они отремонтируют его до середины августа. Середина августа была 15 числа. Они не справились с ремонтом. Знаю, что дает возможность предположить, что там что-то достаточно серьезное. Паводле Мінэнерга цяпер на станцыі вядуцца працы з удзелам расійскіх адмыслоўцаў. Пасля дадатковых выпрабаванняў і дыягностыкі абсталявання блок ізноў падключыць да сеткі. Дакладны тэрмін сканчэння рамонтных працаў не называецца. Афіцыйнае адкрыццё станцыі адбылося летась 7 лістапада. З тае пары праз розныя прычыны першы энергаблок 8 разоў адключалі ад энергасістэмы. Геннадзь Шутаў, байкер і бацька 5 дзяцей і ахвяра рэжыму. Не прыходзячы ў свядомасць, год таму ён памёр у шпіталі і быў пасмяротна абвінавачаны ў супраціве міліцыі. Што тады адбылося, узгадаем у наступным сюжэце. Год таму у вайсковым шпіталі Менску памёр 43-гадовы Геннадзь Шутаў, трэцяя афіцыйна прызнаная ахвяра сілавікоў пры задушэнні пратэстаў. Такой человек был, который всегда помогал всем, любил всех, особенно семью, детей. Добрейший души человек. Я не знаю, сколько лет его знаю, около 15 лет. Никогда в нем ни агрессии, ничего. Хороший, уравновешенный человек. 5 детей, 3 взрослых. Остались сейчас вторая семья, 3-6 лет. Геннадзя Шутава, які разам з сябрам Александром Кардзюковым 11 жніўня быў у адным з берасцейскіх двароў, смяротна параніў вайсковец Роман Гаўрылаў, стрэліўшы з агнястрэльнай зброі ў патыліцу. Лежать! Лежать! Пулька! Пол, урод! У горадзе ў гэты час праходзілі акцыі пратэсту супраць фальсіфікацыі вынікаў выбараў і ў застрашванні людзей бралі ўдзел не толькі сілавікі, але і вайскоўцы, адзначае праваабаронца Роман Кісляк. Это было такой акт запугивания, когда вооруженные люди, экипированные, бегали, как солдаты, как военнослужащие, так и ОМОН, сотрудники милиции, бегали по улицам
и дворам города Бреста, и фактически избивали и задерживали граждан. Паводле ж афіцыйнай версіі, гэта агрэсіўна настроеныя грамадзяне з арматурай у руках напалі на працаўнікоў міліцыі, і тым давялося скарыстаць зброю для самаабароны. Версіі нападу з арматурай на міліцыянтаў не пацвярджаюць ні відэа з камераў назірання, ні сведчання Александра Кардзюкова, ні словы іншых сведкаў. С балкона я увидела, как здесь лежит мужчина, от него отходит примерно на вот таком расстоянии в гражданской форме другой молодой человек. И, значит, он немножко дальше подошел, и я ему кричу, типа, вызывай скорую, потому что мужчина не приходит в себя, и уже видно, что лужи крови. Пасля смерці цела Геннадзя Шутова не аддавалі родным некалькі дзён, пахавалі яго ў Жабінцы. А праз паўгода пасля здарэння адбыўся суд, на якім застрэленага і ягонага сябра прызналі вінаватымі ў супраціве працаўнікам органаў унутраных справаў. Александру Кардзюкову, якому ўдалося тады ўцячы ад сілавікоў, прызначылі жорсткае пакаранне. По совокупности преступлений путем частичного сложения назначенных наказаний окончательно назначить Кардзюкову Александру Геннадьевичу наказание в виде лишения свободы сроком на 10 лет с отбыванием наказания в исправительной колонии в условиях усиленного режима. Я думала, что оправдают, потому что доказательств никаких нет, абсолютно никаких. Ни нападения, ни покушения, тем более на убийство. Это полный бред. У траўні Вярхоўны суд адхіліў апеляцыю ў справе Геннадзя Шутова, якую падавала дачка забітага. Але каб аднавіць справядлівасць, патрэбны новы бесстаронні суд, лічыць Роман Кисляк. Свидетелей было очень много. Почему-то в суде они не были заслушаны. Очевидно, что вот такой обвинительный уклон свидетельствует об отказе в правосудии. Должен быть отменен этот приговор, и должно быть надлежащее расследование и надлежащее судебное разбирательство этого дела с привлечением к ответственности тех, кто применил оружие. У сённяшніх жа умовах ёсць магчымасць абскардзіць прысуд у надзорным парадку, а таксама звяртацца ў камітэт правоў чалавека ААН. Крымінальнай справы паводле факту гібелі Геннадзя Шутова у Беларусі так і не распачалі. Алесь Яшченка, Ірына Дарфійчук, Белсат. Спробы захаваць савецкую імперыю, што аказаліся для яе смяротнымі. 30 гадоў таму пачаўся так званы путч ГКЧП. Што было б, калі б путч перамог, і дзе былі б кіраўнікі сённяшняй Беларусі? У наступным сюжэце. 19 жніўня 1991 года сілавікі ды партыйныя босы ствараюць дзяржаўны камітэт надзвычайнага стану і ўводзяць танкі ў сталіцу СССР. Супраць перавароту пратэстуюць не толькі ў Маскве. Абурэнне выказваюць жыхары іншых сталіцаў колішніх савецкіх рэспублік – Кішыневу, Кіева, Менску. Мне давялося падпісваць нумар у той дзень, калі пайшлі дэкрэты і указы ГКЧП, і іх трэба было абавязкова друкаваць. Мы тады выпусцілі такі даволі антыпутчысткі смелы нумар з публікацыямі, якія ставілі пад пытанне дзеянні ГКЧП. Магчыма, быў бы распад таксама, але пазней і болей крывавы паводле, так бы мовіць, югаслаўскага варыянту, і я не ўпэўнены, што Беларусь у такім выпадку атрымала б незалежнасць. Паводле звестак журналістаў, да Менску тады падагналі закартаваныя турэмныя вагоны, каб вывезці ўсіх, каго ГКЧП лічыць ворагамі. Войска рыхтавалася да ўваходу. У Менску цэнтры тады сабраліся каля 10 тысяч пратэстоўцаў. Сярод іх актывісты працоўнага руху, а таксама лідары Беларускага народнага фронту Зянон Пазняк, Віктор Вашкевіч і Сергей Навумчык. Улады тым часам ухваляюць путчыстаў. Дементей, як старшыня Верховного Совета, падтрымаў гэты путч. Пазіцыя Кебіча, Кебіч не выступіў супраць, ён недзе прыхаваўся, недзе б схаваўся, хоць ён потым абвінавачыў дэпутатаў апазіцыі БНФ у тым, што хтосьці там, так сказаць, нечага забаяўся. Схаваўся Пётр Кузьміч Кравченко, міністр замежных справ. Аказалася, што ён быў недзе ў санаторыі разам з тагачасным міністрам замежных справ СССР бяссмертным. У адрозненне ад першага сакратара ЦК Камуністычнай партыі Беларусі Малафеева, супраць ГКЧП выступае дэпутат Верховнага Савету і чалец фракцыі «Камуністы за дэмакратыю» Александр Лукашенко. Лукашенко, я тут ему аддам належнае, падпісаў зварот да кіраўніцтва Верховнага Савета з патрабаваннем склікаць на чарговую сесію. Тут так, подпіс он паставіў. Правда, потым на сесіі
Ён выступаў супраць незалежнасці Беларусі. Пасля трохдзённага супрацьстаяння ля Белага дому ў Маскве вайскоўцы адступаюць. Чальцы КЧП не наважыліся аддаць загаду на штурм. Путч цярпіць паразу, камуністычную партыю забараняюць, а саюзныя рэспублікі абвяшчаюць сябе незалежнымі краінамі. Праз 3 гады на першых прэзідэнцкіх выбарах беларусы прагаласуюць за старшыню Саўгасу Гарадзец. Вялікай кар'еры пры тым ладзе Лукашенко не зрабіў бы, таму што гэта якраз уласцівасць такіх мутных часоў, калі адбываецца злом эпохі, злом масавай свядомасці, і вось тады шмат пены усялякай на паверхню усплывае, і тады у мутнай вадзе ловяць рыбку вось папулісты, дэмагогі. Я думаю, што ён быў бы хутчэй пенсіянерам, перад гэтым пабыўшы, можа быць, напэўна, нават так, бо ён такі крыклівы таварыш, пабыўшы пару яшчэ кадэнцыі ліку дэпутату Верховнага Савета. Але это максімум. Гэта максімум, на што мог Александр тады прэтэндаваць, калі б вось не адбыліся гэтыя падзеі 91-го года. Але праз 30 гадоў распад СССР, які адбыўся пасля паразы путчу, Лукашенко назваў здрадаю. Зрэшты, у адрозненні ад ГКЧП народны пратэст ён душыць без ваганняў. Александр Попко, Надзея Бельская, Белсад. Наступная інфармацыя не жарт. 1 верасня беларускім вучням, якія ў гэты дзень пачнуць новы навучальны год, прапануюць скласці з асобных літараў слова «прэзідэнт». Гэта прапісана ў плане канспекце да першага ўроку. Метадычка таксама прапануе цікавы спосаб прэзентацыі Менску – сталіца, дзе знаходзіцца прэзідэнт і ўрад краіны. Гэткім чынам Міністэрства адукацыі нібыта плануе выхаваць у дзецях пачуццё патрыятызму. Ёсць такая завядзёнка ў нашай Міністэрстве адукацыі, што кожны год яны выдумляюць тэму першага урока, і кожны год яны выдумляюць тыповыя сцэнары, як праводзіць. І вось тое, што сёння кажуць, што трэба складаць слова «прэзідэнт», мяне гэта зусім не дзівіць. Гэта, проста, як гэта кажуць, што яны просто ўжо не ведаюць, якім чынам выслужацца перад уладай. У мінулыя гады таксама прапаноўвалі першакласнікам расказваць, колькі ў нас цукровых заводаў, колькі ў нас яшчэ параходаў, якія ў нас поспехі. І вы думаеце, настаўнікі карысталіся гэтымі сцэнарамі, якія яны тыповыя прапаноўваюць? Зразумела, што кожны настаўнік, прыходзячы ў клас, кажа: «Дзеткі, я рад вас бачыць, якія вы прыгожыя, як вы выраслі за лета», і гэтак далей. У беларусаў з'явілася унікальная магчымасць уласнаручна знайсці рэчы, якім больш за 1000 гадоў. Акадэмія навук распачала новыя раскопкі ў гарадзішчы на Менцы, зусім блізка ад замчышча на беразе Дуная. Паўдзельнічаць запрашаюць усіх, і школьнікаў, і дарослых, у будныя або выходныя дні. Ці варта скарыстацца з магчымасці, высвятляла Вольга Старасціна. Прыгожая і багатая на скарбы зямля беларуская. Хто не марыў знайсці клад, золата, каштоўнасці, грошы. Цяпер гэта можна зрабіць легальна. Больш за тое, скарбашукальнікаў навучаць, як лепш капаць і як не прапусціць годныя знаходкі. Ды нават пакажуць месца, дзе ляжаць каштоўнасці. Вось гэты помнік археалогіі самі археолагі, самі навукоўцы называюць самым каштоўным у Беларусі. Па-першае, ягоная плошча 40 гектараў. Колькі б мы не капалі, нашым нашчадкам на 300 гадоў тут ёсць працы. Па-другое, гэта ці не адзінае замчышча, якое ўжо ў 10 стагоддзі было горадам. Да таго ж заможным горадам. Жыхары добра мелі з наладжанага гандлю са скандынавамі ды візантыяй. А таму цяпер даследнікі спадчыны нашых продкаў могуць пахваліцца статуснымі знаходкамі. Самая прикольная знаходка, якая, на маю думку, тут была зроблена, гэта найстарэйшая ва ўсходняй Еўропе шахматная фігура, конь пачатку 11 стагоддзя. Чым ён для нас каштоўны? Мы гулялі ў шахматы тады, калі не было ні Масквы, ні Варшавы, ні Берліна, ні Рыгі. А тут сядзелі нашы продкі і гулялі ў шахматы. Сёлета ўпершыню з ініцыятывы Акадэміі навук зладзілі раскопкі на левым беразе Дунаю каля замчышча. Першы дзень ужо прынёс цікавыя знаходкі: стралу, гузік, жалезныя вырабы і бронзавыя аздобы. Археолагі адзначаюць, што тут найбагацейшы культурны пласт, да якога нават не трэба глыбока капаць. Ужо на глыбіні 20 сантыметраў ляжаць скарбы.
Раскопки тут на Менцы вядуцца з 30-го года. Яны трагічна абарваліся, калі ў 37-м годзе ўсіх археолагаў расстралялі, яны ўсе леглі ў курапатах. Пасля вайны яны аднавіліся і ідуць амаль бесперапынна да сённяшняга дня. Але археолагі яшчэ не знайшлі самых каштоўных, на іхную думку, скарбаў – мяча, шлема, так званых адзнакаў княжскай улады. Можа, у гэтым пашчасціць навічкам? Да раскопак могуць далучыцца усе ахвочыя. А дадатковы бонус для удзельнікаў – бясплатнае наведванне за аўдыягідам музею «Стары Мінск». Вольга Старасціна, Белсад. Бел-чырвона-белыя стужкі, цішоткі і нават шкарпэткі. Усё гэта частка выставы вернісажу ў польскім Гданьску. Экспазіцыя «Жыве Беларусь, няхай жыве Беларусь», прысвечаная гадавіне беларускіх пратэстаў, распачалася ў межах польскага свята салідарнасці пры медыйным падтрыманні Белсату. Яна вяртае да леташніх падзеяў і распавядае гісторыі людзей, якія цяпер сталіся сімваламі пратэсту. Асобная роля ў выставе адведзеная працам беларускіх мастакоў і дызайнераў. Часам за гэтыя творы людзей пазбаўлялі волі, напрыклад, у выпадку ксяндза Вячеслава Барка. Летась яму прысудзілі 10 сотняў за змешчаную на ўласнай старонцы ў Фейсбуку працу Владзіміра Цэслера, творы якога, дарэчы, таксама ёсць на выставе. Пабачыць тут можна і працы Ташы Жукавай, якая зрабіла больш чым 100 пратэставых плакатаў, мастачкі Руфіны Базловай. Выстава працуе штодня, уваход вольны. Пакуль гэта ўсе навіны, больш інфармацыі на нашай старонцы і ў сацыяльных сетках. З вамі быў Ігор Станкевич. До заўтра.